Акурат под Новы год адразу у 5 дзяцей з Гродна з'явілася новая сям'я. Пад свае крылы малеш з панямуцкага дзіцячага дома ўзялі бацькі-выхавальнікі Александр і Марыя Вянскевічы. Новая сям'я будзе жыць у прасторным катэджы, ключы ад якога перадалі дарослым і маленькім гаспадарам ва ўрачыстай абстаноўцы. Двухпавярховік месціцца ў мікрараёне Альшанка па вуліцы Айчыннай. Памешваць сям'ю з наваселлем і наступаючым Новым годам прыехалі шматлікія госці, таксама Дзед Мароз і Снягурач. Ірына Юшкевіч, працягнем. Марыя і Александр жанаты ўжо 30 год. Свае дзеткі выраслі, а таму на сямейнай нарадзе было прынята сумеснае рашэнне стаць прыёмнымі бацькамі. Клопатаў, вядома, дадалося, але менавіта так гэтая сям'я і ўяўляе сабе шчасце. Вот рашылі апяць гэтот смех, вазнавіць, што было апяць дома, вот апяць смех. Дабрата така, как у нас было, когда забіраюцца все за сталу, это когда вот добры год, Рождество, или там Пасха. Пасха. И день рождения. День рождения. Это мы собираем, это получается как будто вот веселье какое-то. Свадьба. Вот. Свадьба. Новы дом асвойваюць Эрык і Наста. Яшчэ двое братоў Вова і Данііл, а таксама сястра Даша пакуль на аздараўленні. Жду сваіх два брата младшых і адну сестрічку маленькую. Они сейчас заболелі, но скоро они приедуць, мы будзем з ними вместе веселіцца і граць. Пра цеснату сям'і Вянскевіча цяпер можна не клапаціцца. На ўчастку ў 10 сотак у маладым мікрараёне Альшанка і ў камфортным доме плошчай больш за 200 квадратных метраў ёсць дзе разгуляцца. На другім паверсе 4 дзіцячыя пакоі з спальня для бацькоў і некалькі санвузлоў. На першым – вялікая гасцінная, прасторная сталоўка і кухня. Побач з домам – амбулаторый і магазін. Праз дарогу – новая школа. Помещение дзяцей в сімейныя формы воспитання являецца прыоритетом системы образования. Фактически только 290 ребят в Гродненской области проживают в условиях домов-интернатов. И эта цифра неуклонно снижается, растет количество семей, которые готовы вкладывать свою душу в детей профессионально. Да слова, дому Альшанцы – гэта восьмая па ліку установа сямейнага тыпу ў Гродні. У цэлым такіх у прынёманні адкрыта ўжо 29. Любоў і сямейны ачаг там адшукалі 209 хлопчыкаў і дзяўчынак.